Баю-бай, вачаняти закривай. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А вы уже поклали спать свои цацки? Салют усім! Привітання, Топа. Тишей, коли ласка. У меня лялечка засинає. Ха! Нехай починається твоя лялечка. Починаємо музичну вечеринку. Йо-хо! Топа, успокойся. Спи, маленькая. Яна, долучайся. Будем веселиться. Сябры, вы со мной? Йо-хо! Я лечу, что поздновато танцы ладить. Ой, веселиться ніколи не поздно и не рано. О, Яночка, ці ти танчить не умеешь. Танчить я умею, але зараз не хочу. Коли ласка, зробіть шей свою музику. Не зраблю. У меня сегодня цудовный настрой. Не хочешь веселиться разом со мной? Так не перешкоджай. Гэта я перешкоджаю, да гэта ты мне перешкоджаешь. Баю-бай, баю-бай, вачаняти закривай. Баю-бай, баю-бай. Ніякого драйву. Ось таке, коли не розумієш. Что ты робишь? У меня вечеринка! А мою ляльці спать час. Топа, годі. Отойди от моей музыки. Зробіть шей. Не зраблю. Привитание. Отойди. А что тут отбывается? Даник, салют. Добре, что ты пришел. Будем с тобой разом веселиться. Без усяляких баю. Ах ти! До речі, Янка, знайомся. Мой новий сябр Данік. Привітання, Данік. А ти... А я ваш сусед. Зусім недавно у ваш двор переехали. А Топа мне не рассказывал про тебя? Не рассказывал, потому что Данік мой сябр. И у нас с ним наши хлопчуковые интересы. Нам не до твоих лялечек. Але їм спать треба. А Топа... Не слухай ти гэтую плаксу, Данік. Вечер цудоўны, але я не хочу все сапсаваць. Не зусім вас разумею. Зараз усё выправим. О! Ага! Вечеринка протягивается. Тра-та-та. Долучайся, Данік. Ой, Топа! Прабач, што, але твоя вечеринка не усім тут падабаецца. О! А кому не подобается, той нехай иди отсюль со своими ляльками и сумуе. Ведаеш, Данік, гэта я першая сюды прыйшла. Поскладвала ўсе цацкі, каб адпачывалі. Закалыпала лялечку. Так. Так, одним словом, нуда нудою. А пасля з'явіўся я і ўзняў усім настрой. І пачалося свята, музыка, танцы. Не зусім так. Калі прыйшоў Топа, то ўключыў музыку так гучна, што сцены затрэсліся. Мае вушкі скруціліся ў трубачку. І лялечка прачнулася. Я ўсё зразумеў. А вы не спрабавалі неяк дамовіцца? Я спрабавала. Прасіла Топу зрабіць музыку цішэй. Але ён не згаджаўся. Бо мне падабаецца, калі музыка гучыць моцна. А мне падабаецца праводзіць вечар спакойна. Пачакайце. Я ведаю выйсце з гэтага непростага становішча. Во! Каб нікому не было крыўдна і кожны займаўся сваімі справамі па густу. Навушники? Ты не супраць, Топа? Я не супраць, я думаю. У іх я буду чуць столькі музыку, а не Яніны скаргі. Зрабіце шэй. Вось і добра, усе задаволены. Ой, дзякуй табе, Данік. Каб не ты, мы бы з Топам, напэўна, пасварыліся. Рады дапамагчы. Пра што гэта вы там размаўляеце? У гэтых навушніках я нічога не чую, акрамя музыкі. А мне цікава. Зараз, Топачка, я табе дапамагу. Ой. Пра што размова?
А тобі, Топочка, не все ровно? У тебе ж музична вечеринка. А мне сумно на ёй одному. Вы ж адмовіліся удзельнічаць. Ведаеш, Топа, час ужо позні, каб тусіць і шумець. І я йому про гэта казала. Пасля актыўных і шумных гульняў вельмі складана засынаць. Так, і сны потым сняцца брыдкія, нават страшныя. Ой, са мной такое было летом, калі загулялася з сяброўкамі ў даганялкі дапазна. Таму шумныя гульні трэба скончыць за некалькі гадзін да сну. Ось, я і скончыў. Начныя жахі мне ўжо не пагражаюць. Ты паспеў, Топа. А ціхія і спакойныя гульні перад сном, наадварот, заспакойваюць і спрыяюць добрым і прыгожым снам. Правільна, Яначка. Асабіста я перад сном практыкую чытанне і вельмі хутка засынаю. Вось. А я іншы раз чытаю перад сном казкі і думаю, як перарабіць іх на сучасны лад. Ой, як гэта, Топа? Ну як? Імёны герояў вядомай казкі, месцы дзеяння замяняю сучаснымі імёнамі, назвамі, ну і гэтак далей. Напрыклад, не прынцэса, а супермадэль, не карета, а суперэлектрамабіль. Ага. Ой, цікавая прыдумка. Я таксама так паспрабую. А давайте разам прыдумаем казку. Я магу расказаць адзін цікавы сродак стварэння. Ой, здорово! Я пачну расказваць гісторыю ў двух сказах. Потым Топа працягвае і дадае свае 2 сказы. А потым чарга Яны прыдумаць у 2 сказах, што было далей. А пасля ізноў Данік працягвае. Слухайце, мне падабаецца гэта ідэя. Ой, і мне. Давайте складаць сваю ўласную казку. Толькі не сёння. Чаму не сёння? Ну, Данік, ты на гадзіннік паглядзі, час мульціка. Ага. Зразумеў. Мультфільм, сябры. Ну што ж, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць, бо сны ўжо чакаюць нас. Добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.